Вітаю вас, шановні. Вітаю, мої шановні сябри. Вітаю вас, шановні. Вітаю, мої шановні сябри. Бачите, гук ідзе на фоне, гэта не трэба было, але вось зараз усё нармалёва. Добра. У нас засталося две доставы. Две доставы, якія маюцца у Ковала, калі не памыляюся. Дайце, чакайце. Я адзначу сабе. Першы так у Ковала на завод Вільё, а другая гэта будзе Тарту, не Тарту. Зараз знайду. Шауляй на фабрику Ренат. Вось. І, я так разумею, мы ўжо хоценька будзем завершаць гэтую задачу і сканцэнтруемся на самым складаным яе кавалку да нашай мэты ў 100% дасягнення ў гэтай гульні, а дакладна адкрыццё мап. Так цяжка, конечно, вам распавесці, што тут адбываецца. Калі вы пабачыце сюды, то гэта 77,59% адкрытай мапы, але больш важна крыецца унутры. Вось. На выходных у мяне быў час, каб дабіць Эстонію. Так, і яшчэ Аўстрыю. І вось менавіта з Аўстрыяй узніклі праблемы. Таму што я насамрэч згубіў шмат часу. Вось, і ўсё, што мог, ужо ўсё праехаў. Сапраўды, вось бачыце, ўсё адкрыта, проста ўсё. Але гэтая халера недзе заставіла мне 0,03%. Вы разумееце вось гэта вось? Ой, узровень адчаю напрыканцы дня мне ўжо зашкальваў. Вось, а таму я нават і не ведаю, дзе тут і што тут. Я спадзяюся, што гэта проста памылка мапы, як гэта было, напрыклад, з Бельгіяй, дзе кавалак трасы на Нідерланды гэта адносілася да Бельгіі. Магчыма, гэта нешта вось тут. Карацей, я вырашыў, я тады згубіў напрыканцы дня ўжо колькі там гадзіну, напэўна, я шукаў гэты шэры кавалачак, які быў ацэнены ў 0,03%. Вось, спадзяюся, што калі будзем адкрываць іншыя мапы суседніх краінаў, яна ў нас знойдзецца гэтыя 3% і адкрыецца. Калі не, то будзем ужо ў такім выпадку і шукаць наноў. Вось, ездзіць туды, дзе, магчыма, яна перакрытая вось гэтымі вось шыльдамі. Ну, тыпу заправкі, тут бачна, што нічога не закрыта, правда ж, але вось ёсць мястэчкі, напрыклад, Інсбрук, дзе ён тут? Інсбрук. Вот, тыпу Эртэль-Лог, Трамеры. Бачыце, яны перакрываюць даволі шмат тэрыторыі, і таму, магчыма, яны закрываюць некаторыя гэтыя вось, ну, як і Штайнбрух, некаторыя кавалачкі шэраг, якія павінны быць. Мне больш няма ніякай надзеі. Вось, спадзяюся, што гэта так. А нам трэба знайсці, як я ўжо казаў, нам трэба знайсці дастаўку у, напрыклад, Ковала на завод Вільё. Вільё. І, канешне, яго няма. Калі што, на мінулых гэтых стравах, колькі іх ужо было, я ўжо не памятаю, мабыць, десятка, можа і 15 страмоў прайшло, пакуль мы выконваем гэтую задачу, то Вільё гэта адна з самых рэдкіх. Вось, прадпрыемства ў мінулы раз яна была, мне пашанцавала, было нават 2 у Вільё, таму мы гэта ўсё скарысталі, але, як бачым, сёння ўжо нічога няма. Добра, давайте глянем Ренат, нам трэба ў Шауляй. Халера і Шауляй няма. Ось гэта дык нумар. Калі што, паўтаруся, мы шукаем, вось, каб тут было з правага боку Ренат. Так, і горад, які быў адзначаны тут, гэта Шауляй. Так, застаецца яшчэ адное. Гэта вось гэты Quick Job. Гэта яшчэ задачы, дзе мне могуць даць нават цягач. Таксама тут трэба паглядзець. Вільё.
Ну, тут нема. Так, аранат. Калі што, калі ў нас не будзе магчымасці адвесці, мы не знойдзем нічога, то мы будзем адкрываць мапу. Але перад гэтым, канешне, мы ўсё пераправерым двойчы, выспімся як коні. Добра, прывітанне, нехто далучыўся, бачу, прывітанне табе. Вось, карацей, замовы ніякай няма. Давайте-ка мы знойдзем просто месца адпачынку. Ляжам спаць і калі прачнемся, паспрабуем зноўку знайсці гэтыя дзве задачы, якія ў нас засталіся. Так, гэта мы на нейкім заводзе. Добра. Там я бачу ёсць база. Акурат перад намі, таму хуценька туды даедзем, паспім троху. О, заодно адрамантуемся, бачыце, мне там поле чырвонае. Ветеран UA, щось, я спочатку не второпав, думав українською, потім. Так, бывает такое, разумеете. Приємно, що увогуле зайшов. Дякую тобі за гэта. Так, карацей, зараз адрамантуемся хутенька і пойдзем адпачываць. Давай. Добра. Так, добра, адпачылі, павінны былі змяніцца нашы задачы ўжо. Давай, сюда, пішай. Так, першасна, гэта вільё. Вільё уколвала. Халера, вось гэта траплянне, бляха, 100%. Бяром. З коткі. Мы з коткі поедем уколвала. Бля, 2 километра такое адчуванне, што проехать усяго. Так, зараз ляцім у котку. Котка. Ну что ты... О. Так. Ці далёка склад цікава. 6 километров, недалёко. Skręć w prawo. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo. Ветеран, а падкажы, каля ласачка, цябе проста у рэкамендацыі упала гэтае відэа, ці як ты яго знайшоў? Што ты шукаў увогуле? Skręć w lewo. Вітаю, Анюта, вітаю цябе. Дзякуй, што прыйшла. Зноўку на працу нічога няма цікавага. Зразумела. Зноўку сёння будзеце лайдачыць.
Так, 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 хлопці. Ні, хутчэй треба. Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo. To była miła przejażdżka. Так, ну што? Ёсць. Бярем гэтую працу. Ці наша пагрузка недзе злева. Тут заўсёды весялей, да ну, канечне. Тут грошы табе не плацяць. Як гэта можа быць весялей? Wybramy cel podróży. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo. Нейкае доўгае бярвенне прыйдзецца весці. Przygotuj się do skrętu w prawo. Бо акуратней неяк в гэтыя павароты ўваходзіць. Skręć w prawo. Ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду. А чаму гэта ніхто хуткую не прапускае, а? Выскочило паведамленне, нібы я спазняюся, я толькі груз узяў. Ось тады номер. У адкрытым прычэпе, дык бярвенні толькі так і возяць жа ж. Вось бачыш, там такія парэнчы утрымліваюць іх на месцы. Так, скажу чесно, що перший раз чую на Ютубі, каб родною мовою беларус размаўляў. О, не, ты не правы. Даволі шмат каналаў створано ўжо і даўно. Явно бет беларускі, то вони размаўляюць рідною. Добра, бувай здоров. Дякую табе, ветеран, дякую табе вялікі. Я чаму цікавюся, дзе ты знайшоў гэтае відэа, бо, ну, насамрэч, ёсць нейкі супраціў з боку Ютуба. То бок я, напрыклад, не магу зарганізаваць рэкламную кампанію, каб папулярызаваць відэа, нешта падобнае, разумееш, бо тупо баняць. Сёння такі трошкі дысананс, бо мову акупанта яны не баняць, а вось мову нацыянальную, гэта ў іх лёгка. Рацей, вось такая нездаровая сітуёвіна. Але ўсё роўна дзякуй, што завітаў. Было прыемна цябе тут бачыць. Я ў гэтым упэўнены, бо мы не здамося ніколі. Trzymaj się lewej strony, a następnie skręć w lewo. Skręć w lewo. Халера, бляха, гэта светлафор ўжо надакучылі, ну. Кожны лаўлю. Нішто сабе, стрым толькі пачаўся, 15 хвілін, а ўжо 5 гледачоў. Прывітанне вам усім, прывітанне, шаноўныя. Ці то аўторак, што ў вас працы няма, ці то нешта іншае здарылася.
что вы так завітали до меня хутенько. Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo. Zjedź w prawo. Так, тим часом у нас 23 кілометри залишилося до метової кропки, і ми вже на місці. Була хутка доставка, чи що. Як то кажуть, це piece of cake у Америці, правда ж? Jedź prosto. Trzymaj się lewej strony, a następnie skręć w lewo. Сёння, слухайте, я амаль што не забыўся прыгадаць вам, бо учора узгадваў, але сёння я... трэба ж яшчэ раз узгадаць, каб не забыліся. Сёння выйшла Myth of Wukong. Так, новая гульня, типу AAA. Усе такія справы. Я ўжо набыў яе, увечары буду здымаць відэа, таму чакайце заўтра з раніцы, напэўна. Лепей пастаўлю, каб яно выйшла. Такое першае ўражанне. Вось, калі вам будзе цікава, то абавязкова паглядзіце. А каб паглядзець, абавязкова падпісвайцеся. Skręć w lewo. Jesteś u celu. Мы на месцы. Шикоўна. Аддалі. Досвід нам не патрэбна і... Выдатна. 23 з 24. Мы адразу ж лезем сюды і мяняем гэты параметр, уносім отак. Ой, прабачце. Херню зробіў. Ось так ось. Так, вяртаемся. Ну, куди ж ти? Вяртаемся. Так. Ковала у нас закрытая. Мы з Вільё скончылі. У нас засталася толькі адна дастаўка. Гэта у Шауляй. На фабрыку Ренат. Так што хадзі сюды. Потым сюды. Тут набіраем Ренат. І шукаем Шауляй. Ага. За каўнер сабе нічога не жадаеш. Рэната ён захацеў. Толькі адную ў тарту. Мне гэта не трэба. Так, у такім выпадку. Мы зараз едзем адпачываць. Дзе яно тут бліжэйшае? Так, во. Паліўная станцыя маецца. Так, адсюль направа трэба выязджаць, зноўку направа там. Так, зараз мы адпачнем, то бок паспім там, колькі будзе 8 гадзін, ці колькі ён адпачывае звычайна, маю на увазе персанажа. І потым зноўку паспрабуем знайсці замову на гэтую фабрыку Ренат.
Так, вось і напаліўная станцыя жа. Палівам не хапае, закругляцца не буду, адразу пойдзем адпачываць. І сюды. Готово. Ноч. О, не люблю я ночью, калі што. Так, шукаем нашу замову. Давай. Сюды. Спокойся. Ренат. І нам патрэбна у Шауляй. Рэзак на рыгане. Та ёпта налево. Толькі дзве замовы і ўсё. Не, гэта мне не падыходзіць. Так, ці ён дасць нам зноўку адпачыць. Давайте паспрабуем. Добра, другі раз даў. Это означае, што ўжо трэці раз ён дакладна не дасць. Трэба будзе нешта рабіць, калі не знойдзем. Давай. Шауляй, ёсць. Зрэзакны у Шауляй. Супер. Ляцім у рэзакны. Так, дзе ён тут? Гэта Утена, Вільнюс, Даугавпілс, Паневіжес, Шауляй. Вось яна. Пераносімся. Окей, рушай. Ну, выдатна. Слухайте, 100% уже означает, что мы выконываем сегодня Industry Standard. Так, 82 километра только ехать. Skręć w И lewo. холера. Далеко некий склад находится. Do skrętu w lewo. Skręć w lewo. Давай уже проезжай. То сунешься. Ледь живы. Опс. Цікаво, а чому мені приборна панель, яна червона? Я ж починив. Przygotuj się do Отремонтував skrętu w все. lewo. Що там червоне такого у мене? Skręć w lewo. W porządku. Znajdziemy inną trasę. Skręć w lewo. Прошу не звертати уваги на те, що я на червоне світло тут їжджу. Бо у мене грошах на гэтыя мандаты хапае. Jedź prosto. Яны тупо уже не губляюцца, 46 мільёнаў. За імі хоць што-небудзь трэба рабіць. А так я не губляю ні хвіліны свайго часу. Na rondzie zjedź pierwszym zjazdem. Zjedź z ronda. Як вам цягач, які ляціць 130 км на гадзіну, а? Бачылі такое дзе-небудзь? — 27, 28, кольцо Na напереди. rondzie zjedź pierwszym zjazdem. Zjedź z ronda. Ой, зламаўся хлопча. Нічога страшного, перажыве. Na rondzie zjedź drugim zjazdem. Zjedź z ronda.
А что это такое? Полицейский проехал, не заўважыў, что я тут лежу поза сотку? И нават мандату не выписал? Хіба його був виходний сьогодні. Тому проїхав мимо. Na rondzie zjedź pierwszym zjazdem. Zjedź z ronda. Jedź prosto. Добре, нарешті ми вже на місці. Skręć w prawo, a następnie skręć w prawo. Skręć w prawo. Fears unholy. Must be destroyed. Kolejna trasa za nami. Oby więcej takich. Як шауляй. Do dzieła. Знову ніяку драўніну треба весці. Дзе гэта прычым? Ось. Што мы там драўніну вязем? Нейкі... Не, дошкі, гэта дошкі. Jedź bezpiecznie. Готово. Поехали. Skręć w lewo. Skręć w lewo. Так, 371 километр, ну, тут без усіляких припинків. За одну ходку, так би мовити, і відвезем. Prosto. Fears unholy. Must be destroyed. Na rondzie zjedź trzecim zjazdem. Zjedź z ronda. Na rondzie zjedź drugim zjazdem. Zjedź z ronda. Цяжкавата разганяецца, бляха, зноўку цяжкі нейкі прычэп. Накідалі гэтых дошак. А ты ўсё стаіш, і ніхто не прыедзе на дапамогу табе, а? Эх, бядацтва. Na rondzie zjedź pierwszym zjazdem.
Так, хутка ехаць не будзем. Все ж таки цяжкі прычэп. Будем ехать трошечки с плюсом до лимиту хуткаснага. Как бяспечна доехать. А магчыма, слухайце, яшчэ ёсць там паралельна выконваецца задача, якая называецца Grand Tour. Неяк так. Яна ў межах балтыйскага гэтага дапаўнення, якое загружанае. Вось, і магчыма, гэта нам згуляю на руку, як кажуць, каб зрабіць хаця б трошачкі прагрэсу ў той задачы. Бо там трэба 5 даставак зрабіць без мандатаў усялякіх, пашкоджанняў і гэтак далей. І адпаведна там трэба з Расіі кудысьці ў Балтыку гэтую весці, потым паміж балтыйскімі краінамі, з Фінляндыі там кудысьці яшчэ, крацей. Я памятаю, што 3 я выканаў выпадкова. Выпадкова яны выканаліся, але вось 2, ды яшчэ і памятаць, якую краіну гэта трэба прывесці без пашкоджанняў і мандатаў. Давай, збрасвай, проста. Я ўжо і не ўзгадаю нават, бо таму, калі нам прыйдзецца выконваць гэта задачу, то прыйдзецца ўсё наноў гэта рабіць і сачыць за тым, як яно выконваецца. О, глядзіце, а на прыборнай панелі-то згасла же гэтая чырвоная халера. Przygotujcie do skrętu w prawo. Чырвоначны пераезд. Яшчэ з лімітам па хуткасці. Так, нікога там няма. Na rondzie zjedź drugim zjazdem. Zjedź z ronda. Na rondzie zjedź pierwszym zjazdem. Zjedź z ronda. Так, акуратней, бо гэта менты, калі што. Стаіць там нешта, уцірае гэтаму хлопцу за жыццё-быццё. Na rondzie zjedź pierwszym zjazdem. Zjedź z ronda. Так, як я разумею, мы зараз каля Рыгі будзем праязджаць, праўда? Што там зноўку гэта будзе дамба. Найчасцейшая дарога, па якой я езджу, гэта каля з гэтай ГЭС рыскай. Хіба што ў кожным стрымы я там катаюся. Zjedź z ronda. Ой, абмежаванне 70. Дык тут прамая ж дарога. Ну на што яно 70? Дайце хаця б 80.
Мару. Каб была магчымасць, я б тут усе 150 ехаў. Слухайце, а хто-небудзь ведае, калі там выходзіць наступная часціна НФС? Я ўжо 100 гадоў не гуляў на гэтых, як іх чакайце, на прасах гэтых, на ўцюгах па-расейску, якія трымаюць гэтыя торы свае і нават не думаюць з іх з'язджаць. Але весела затое. Потихеньку, полегеньку тягнемся. Боже, ну яшчэ 190 км. Мне падаецца, каб я не уважаў за гэтыя ліміты хуткасныя, каб выканаць гэты гранд-тур хаця б на одну пазіцыю вверх. Ну, пажа палову шляху праехалі б, не? А так, пакуль па гэтых лімітах даедзеш, што пасівееш, нягледзячы на тое, што я і так сівы. О, паліўная станцыя, якая шэрая, правда ж, не? Зараз яе можна праехаць, каб адкрыць. Давайте так і зробім. Каб яна пажаўцела, нам было менш працы потым, калі будзем адкрываць гэтую мапу. Trzymaj się prawej strony. Ты не ный, цётка. Мы зараз сюды налево поедем. Ale Bo яна тут mieliśmy стаіць, uwagę калі na што, на znajomego гэтай obrazu. пасередзіне шляху. Потым ехаць сюды адмыслова, каб толькі яе адкрыць, ну такое себе, разумееце? Przygotuj się do skrętu w lewo. Лепей зараз, пакуль мы тут побач. Давай, круці. Skręć w lewo. Пакуль мы побач усё гэта зрабіць, потым уже сюды не вяртацца. Trzymaj się prawej strony. О, одну добрую справу зрабілі. Что там, 70 ці 50 будзе? 70, добра. Так, а тим часом уже 157 засталось. Добре. Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo. Эх, тут шэры кавалачак, але прыйдецца яго аб'язджаць. Бо там ужо няма магчымасці звярнуць. Na rondzie zjedź drugim zjazdem. Zjedź w lewo. Дарэчы, сёння нейкая музыка добра нават гуляе ў гэтага падкасцера. Не гуляе, грае, прабачце. Граем.
Мінулая была таксама, там пазамінулая яшчэ даволі папулярная ў свой час была. Чакай, што гэта Na тут? rondzie zjedź pierwszym zjazdem. А, ну я казаў, так, вось на Рызская ГЭС. Ну, зноўку праз яе Zjedź праязджаю. Woda. Навалілі бурта, каб тут было вадасховішча. Так. Алексей, прывітанне табе, прывітанне, шаноўны. Мы ўжо хіба што 100 гадоў з тобой не бачылі. Мы, мабыць, 2 тыдні цябе не было на страмах. Ці, можа, ты глядзеў моўчкі, нічога не пісаў? Ці ты наўмысна заходзіш толькі на гэта, на Еўратрак, бо, калі я не памыляюся, апошні раз таксама быў на траках. Так, трошки збавіць. Zjedź drugi zjazd. Zjedź droga. О, 90, вось гэта палёгка. Чакай, што за халера? Там было 90, чаму мне 80 стаіць тут? Ай-яй-яй-яй-яй. Ці то косяк, ці то ў Літве наўмысна зроблены гэты ліміт Trzymaj się lewej strony. для цяжкіх гэтых, господі, транспартных сродкаў. Трохі паглядваў стрымы. Дзякуй, дзякуй, дзякуй. Дзе ты сёння? Апошні раз ты быў, калі што, ў Рызе ты пісаў, не? Халера ясная, бляха, ўсё перагарадзілі. Так, а мы з правага боку праедзем. Бачыце, ён стаіць так добра, што можна праехаць паўз яго. Чакай, толькі акуратна трэба, каб не страціць ніводныя соткі ХП ні ў груза, ні ў цягача. Ну ось і навошта было перагараджаць усю гэтую дарогу. Ну стаіць ён і стаіць сабе, нікому не перашкаджае. Паўз яго можна ж праехаць. Trzymaj się А lewej strony. гэтыя хлопцы законапаслухмяны. Так, 73 кілометры засталося. Добра. Давай, набірай гэтую хуткасць. Тут усяго 80. Будзем ехаць 84, 83. Добра. Так, пасля Рыгі 2 тыдні ў РБ, цяпер зноў за Стырном еду... О, па Галандыі. Халера, я там ніколі не быў. Мне, калі што, жонка, яна любіць поўдзень. Ах, на поўнач не дае мне ездзіць. Можа, калісьці з'ездзім, халера ведае. Але вось так па поўначы Еўропы я б вельмі хацеў пакатацца. То карацей, ты, атрымліваецца, быў ужо 3 тыдні таму. О, даўно цябе не было. Як адпачыў у Беларусі? Jedź prosto.
У нас тут не так давно Ян выходзіў у не тое каб на шпацыр, а ў такі турыстычны паход на 40 кіlometrаў амаль што. Усе 40 кіlometrаў ён на лодцы разам са сваім сабакам. Вось гэта адпачынак на 3 дні. Шыкоўна проста адпачыў. Na rondzie zjedź pierwszy zjazd. Для цябе лепшы адпачынак гэта вёска. О, я цябе разумею. Ты прямо ў сэрцайка трапіў. У мяне таксама вёска засталася ў Беларусі. Я там і ваду праводзіў, і санвузел гэты будаваў. Скончыў карацей на тым, што амаль дайшоў да гэтага душа. Вожык, прывітанне табе. Я, халера, просто абажаю сваю вёску. Калі што, я над днём нам. Яна прямо так стаіць на узвышшы, то бок з надворку першай лініі дамоў Нёман бачны. Ну і карацей, там такія мясціны. Ай-яй-яй-яй. Магчыма, ведаеш, каля мастоў ёсць выток з шары у Нёман. Вось у тым баку мой дом знаходзіцца. Карацей, уся моя душа там засталася. Вожык, ты, калі што, яшчэ раз вітаю цябе. Учора выклаў відэа, халера, бля. Я не чакаў такога. Я не чакаў, сапраўды. Было жудасна, фу. Жесть, просто же. Ага, на добраноч. Я паглядзеў, ты, бля, такое мерзотнае адчуванне было. Просто неверагоднае нешта. Так, а у нас лецішча засталося з вадой, электрычнасцю. Як бы яно не кінутае, але мне туды не можна. Побач роў, шмат дрэў. Мінімум суседзяў. Ну вось, яшчэ адзін хлопец, які любіць... Як гэта, чакай, натуральнае адчуванне, натуральнае асяроддзе. Спалося добра? Не, насамрэч добра, бо, ну, я... Калі гэта ў мяне? Ну, напэўна, там каля 25 год не было, калі я стаў, як гэта, нечуллівы да такіх рэчаў. Мяне проста адпусціла, бо калі быў малы, я вельмі іх баяўся. Але, ну, потым проста адпусціла, я ўжо абыякава да іх адношуся. Але ўсё роўно, калі ты глядзіш, вось гэтае першае ўражанне, вось менавіта такі сцэнар, калі што, вось, проста выдатны. Проста выдатны, бо там самая жудасць, яна заключалася у тым, што, ну, баба зварацеўшая, і ты такі, ёп, красота. Ну што, віншую вас, хлопцы, мы зрабілі гэта, індустрі стандарт выкананы. Ебой. Зараз я падпішу гэта ўсё. У свойствы заходзім, мяняем цвет вось на такі, і мы мяняем тэкст вось на такі. Мы зрабілі гэта. Дзякуй Богу. Толькі стрымоў пайшло, слухайце, ну натуральна каля 7 ці можа 8. Да, там ачмурэнна памідоркі, агуркі, бульбашка. Шашлындос. Я яшчэ ўчора у Dying Light пагулькаўся. То вось яно што. Табе так яшчэ нармалёва па сюжэтцы гэтай зайшло. Так,
Так, мы выканалі. Што я прапаную ў такім выпадку? У нас яшчэ, як мінімум гадзіну можна катацца. Таму мы проста будзем мапу адкрываць. Калі я не памыляюся, мы зараз у Літве, правда ж? І тут даволі шмат маецца у нас. О, 76,93 яна у нас адкрытая, і яшчэ Латвія 88,83. Давайте тут і застанемся. Будзем катацца, адкрываць гэтую мапу. Бо з гэтай задачай мы скончылі. Дарэчы, мы правезлі па ўсіх правілах, мандату не атрымалі. У нас ўсё было добра і выдатнае выкананне. Але гранд-тур нам не залічыўся. То бок гэта азначае, што Латвія, Літва, яна выканана была у межах гранд-тура. Гэта мы таксама сабе адзначым. Латвія, Літва. Зроблена. Потым як-небудзь зоймемся і гэтай задачай, а на бягучы момант у нас будзе проста мапа. Будзем катацца, рабіць усё шэрае, усё жоўтым. Так вось. Прабачце за гэтыя каламбуры. Трохі дзіўныя, але па-іншаму не скажу. Так, адпачыць бы. Зараз дойдзем да нейкай там паліўнай станцыі, дзе маецца ложак. Там і паспім троху. Мне падаецца, Вожак, ведаеш, што табе зойдзе калда. Я не ведаю, ці ты гуляеш яе, ці не, увогуле сам. Вось, але я чакаю, што калі яна там з'явіцца у лістападзе, так, там 12-го ці якога лістапада, яна выходзіць. Не, яна бліжэй заўсёды выходзіць да гэтай, да Раства. На Раство, то бок там будзе нейкая 20-25. За папярэднія калды неяк не зайшлі. Паглядзець хаця б сюжэтку. Бо, калі што, я апошні раз гуляў у калду, гэта быў Modern Warfare. Яшчэ першы, не другі. А я, калі не памыляюся, уже нават трэці быў. Ды іншыя часціны, крацей. Мне самому будзе цікава паглядзець, што там змянілася, ці ўвогуле змянілася, што. А так. О, яшчэ ж будзе чакалкер. То там таксама ж бойка. Там таксама будзе страляніна і гэтак далей. Вось там уже можна будзе адпачыць трохі ад гэтых дракаў, танкаў і гэтак далей. Во, чакалкер ты чакаеш. Будзеш сабе набываць ці не? Дык ён у гейпасе будзе, геймпас куплены. Ты як Рудзі акурат. Толькі наколькі я памятаю, Рудзі ўжо адмовіўся. А ты набудзеш яго, зразумела. Давай, паркуйся. О, адпачываем. Так. Сюды глядзім, што ў нас тут не адчынена. Шэренькая. Развязка маецца. Што там на мяжы? Ах ты, халера, вы паглядзіце. Вось за што я не люблю гэтыя кольцы. Вось гэтыя кавалачкі маленечкія. Так, трэба ўлева адсюль выязджаць налева і прама да гэтага кольца. Яны таксама ідуць у залік. Калі што, без іх не 100% будзе. Я руки поодрывал тому, кто это выдумал.
Так, чекайте, мне тут паведамленне прыйшло ад чалавека аднаго цікавага. Я пакуль качуся тут павольна, то спраўжу яго. Нешта яно заўчасна. Я чакаў яго ў абед. Все зразумела. Інфармацыя для Ані наконт гэтага праекту цікавага, які мы абмяркоўвалі апошні тыдзень з табою. Там гэтыя англікі, поскудзі, усё прынялі на свой лік. Усю інфармацыю ад нас атрымалі, але сказалі, што будуць прымаць рашэнне яшчэ тыдзень. Што тут сказаць? Замест таго, каб адказаць сёння, яны будуць, блядь, яшчэ тыдзень нешта там мяркоўваць. Курва. Каб іх распарола, бля, пополам. Ой, няхай усё выйдзе добра. Дык, ну як тады распавесці-то грунтавана. Так, тут у нас яшчэ ёсць. Тут у нас усё. Давайте сюды на гэтую вось развязку две зараз поедем. Што гэта азначае? Гэта азначае, што яны беруць паузу. Гэта азначае, што яны беруць паузу, яны будуць шукаць нешта іншае яшчэ, больш канкурэнтнае, магчыма, лепшае. Вось аб чым гэта кажа. То бок нешта... Ці то яны наўмысна гэта зрабілі, ці то як, ці то выпадкова, але як ужо атрымалася. Гэта непрыемна. Гэта непрыемна навіна. Ну так, падобна. Ну, то бок, гэта непрыемна. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo. Яны маюць права з аднаго боку. Ну, безумоўна, гэта так. Тут нават ніякіх сумневаў няма. Яны маюць права рабіць што заўгодна. Бо яны атрымалі ад нас гэты офер. Што яны будуць рабіць, гэта ўжо іхная справа. Але за апошнія 2 гады, ну, 2,5, давай так, з пачатку вайны, шмат чаго змянілася. І вось гэтае гаўно, якое змянілася, якого з'явілася значна больш, чым раней, я ўжо, шчыра кажучы, я ўжо стаміўся ад яго. Бо сапраўды гэты рынок, як яго яшчэ назваць, ён, ну, скараціўся надта моцна. Надта моцна. Карацей, трэба пераходзіць на вытворчасць набояў і ўсяго гэтага гаўна. Jesteśmy na miejscu. Такое адчуванне, нібы гэта заўсёды ў трендзе. Разумееш? Гэтае гаўно заўсёды патрэбна. Так, стопе. Зараз мы будзем вытвараць, рабіць дзічыну нейкую. А, не, ну тут бессэнсоўна. Тут недзе трэба будзе вось так пад'ехаць, развярнуцца ў такім выпадку. Лепей так будзе зрабіць. Не, зараз паехалі ўперад. AI для баявых роботаў, во дзе бабкі будуць. Ну так. Але, слухай, там... Нават калі задумацца ўжо не зарадзі жарту, а насамрэч, што там такая канкурэнцыя жорсткая ўжо маецца сярод таго ж Apple, OpenAI і ўсіх астатніх, што... А, яшчэ дадай да гэтага Boston Dynamics, які ўвогуле выглядаюць нібы цар гары на ўсім гэтым. То якая таленавітая
кампанія не была беларусаў вакол гэтага, все роўно ты будзеш пачынаць недзе там не той, каб з хваста, але далёка па чарзе. На самом канцы калейкі гэтай, разумееш? Так, тут нам прыйдзецца по гэтым кальцы праехаць уверх, потым униз поедзем. Так. Давай, жаўценькая, стопем. Едзем назад. Я адразу выбачаюся, што мы так будзем ездзіць, але інакш мапу не адкрыць, толькі з ракай свой уперад ехаць. У шмат якіх месцах прыйдзецца гэта рабіць. Ну і, канешне, калі там будзе нехта тыпу асабісты аўтамабіль, то мы яго пашкодзім, як і свой трак. Так, тут мы едем, наколькі я памятаю, до поворота, правда? До развороту, лепей так казаць. Так. І вяртаемся сюды, заезжаем сюды. Что тут у нас? Лепей было. Майже кяй у нас не открыты. Ой, трэба до конца ехаць. Майже кяй, добра. Ну, поехали, что тут еще? Ой, холера, я ж не зрабіў гэты агульны падлік. Я павялічыў один, а другі не павялічыў. Так, у нас уже 36 з 87 зроблена. Ха. Прабачце, гэта я калі што спраўдзіў. Іншы чатик. Так. Сюды. Так. І ось зараз ось так. Усё, вяртаемся. Хто гэта зрабіў? Там камера была. Ай, хаза, што далей будзе, але неяк дыць трэба. У сэнсе дыць, што гэта значыць? Тое, што далей будзе, гэта зразумела, што ніхто не разумее, што ніхто не ведае. Дакладна. Жыць трэба. Ды, я ў гэта ўпэўнены. Я вось дзеля гэтага, памятаеш, некалі разважаў, што трэба неяк бізнес свой рабіць і гэтак далей. Вось вельмі хацелася б гэта пачаць. Прычым ёсць некалькі ідэяў, і як у нармалёвага габрэя, у мяне нават жадання няма ўкладацца ў нейкі адзін бізнес. Трэба, каб іх было хаця б тройка нейкая такіх, няхай дробных, але не адзіны. Я нічога добрага не чакаю, бо з кожным годам усё горш і горш робіцца. Ну, слухай, у мяне пытанне такое асабістае. Ці ты адзін, ці не? Бо у мяне трошкі інакш. Бо памятаеш, я тобі казаў уже, што у мяне тройка дзяцей. І я б не сказаў, што мне горш і горш. Яно неяк хвалямі ідзе, ўсё ж такі, дзякуючы сваякам, яно атрымліваецца, што часам горшыя хвіліны не такія кепскія ўжо. Нормально на ронду, на сотачку. Так, гэта я магу, бо прычэпа няма. Даф увогуле мне падабаецца тым, што ён пакуль пусты, ён разганяецца. Просто выдатна. Да пры гэтым кіруецца яшчэ добра. Я не адзін, я больш пра навакольна, а не пра ментальна.
Ну, навакольнае яно ж залежыць ад таго, як твае справы ментальныя, правільна ж, не? Калі ў цябе дэпрэсія, то і наваколле твоё выглядае дэпрэсіўным. А калі ты аптымістычны, то ўсё не так і кепска выглядае. Я пра гэтае, таму сваякі яны мне дапамагаюць у гэтым. Ну, ось, напрыклад, у мяне ёсць сябра, які дасюль жыве ў Беларусі, сядзіць там як сыч нейкі. А вось калісьці было настолькі кепска, што такія, ведаеш, секундныя наступалі праявы таго, што, ну, слухай, трэба ўжо нешта рабіць, тыпу кідаць усё і слаць нахер. Значыць, я песіміст. Дарэчы, вось гэтае пытанне я ўжо даўным-даўно для сябе праясніў. Не існуе песімістаў, аптымістаў, усё залежыць ад сённяшняй хвіліны. Ой, не, мне палепшыла, калі я з'ехаў. Ну, я калі з'ехаў, то палепшыла толькі ў тым, што стала лягчэй. Гэта факт просто прызнаны факт. Так, зараз мы будзем вяртацца па той самай дарозе, на тую самую развязку, там застаюцца гэтыя шэрыя кавалкі, потым паедзем на правы бок. У бок Вільнюса, калі не памыляюся. Так, стала лягчэй. Нават у фінансавым плане, нягледзячы на тое, што я зараз выдаткую да халеры грошай на вынайм памяшкання, так, у якім жывем. Вось, але ўсё роўна датычна ежы, датычна адзежы, усіх гэтых, як гэта чакаць, статці гэтых выдаткаў, яны па суме, яны хіба што меншыя ці блізка да таго, што мы мелі ў Беларусі. То бок у плане фінансаў я нічога не згубіў. Пры гэтым пры ўсім жонка пайшла на працу, якая прыносіць даволі шмат грошай ў параўнанні з беларускім прыбыткам. То бок адное на адное, і выйшла, што мы яшчэ ў плюсе застаемся. Плюс-мінус там, да? Калі ў плюсе, калі не. Калі айпад купляем, то ў мінусе. Плаціш больш, але прасцей. Значна прасцей. Ды пры гэтым усім я табе вось што распавяду, што мяне ўразіла, і, магчыма, вось гледачоў 3, але, ну, можа, камусьці гэта будзе цікава ў запісе паглядзець. Што мяне ў Польшчы прям збіла з ног, гэта тое, што раз на год ты ж запаўняеш дэкларацыю сваіх прыбыткаў. Вось, і табе, магчыма, вяртаюць падатак вось гэты агульны. Пры тым, што ў мяне 3 дзетак, гэтак далей, мне вяртаюць амаль увесь падатак, які я сплаціў за год. Я табе вось адказна заяўляю, 90% гэта проста як піць даць. Вяртаюць назад. То бок я ў Польшчы амаль не плачу падаткі. Вось толькі за гэтае зберажэнне здароўя, так, страхоўку, якая на ўсю сям'ю апроч жонкі мне каштуе 80 злотых. Вось, і усе падаткі, там як прыбытковыя, што там яшчэ бяруць, я ўжо не памятаю. Вось, мне ўсё вяртаюць проста ў 1 месяц. То бок па фінансах у Польшчы намнога прасцей, чым у Беларусі. Вось. А ўсё астатняе гэта так ужо. Хамуем, вяртаемся ўзад. Так. Што вас халера сюды нясе? Вось, карацей, тут адчуваеш сабе надзейна, вельмі надзейна. Адзінае, што адрозніваецца зараз па ўмовах з беларускімі, гэта тое, што няма свайго памяшкання, на які ты мог абаперціся і гэтак далей. То бок ёсць нейкая там, як я называю, чакай, уласнасць свая, так, якой ты валодаеш, якая табе дае упэўненасць, што калі што, ты яе прадасі. Вось, і будзеш... Так, куды гэта нас? Не, я б хацеў сюды. Трэба развярнуцца. Прадасі, то бок нейкая такая упэўненасць, што калі што зробіцца, у цябе ёсць нейкі... О, добра.
у цябе ёсць нейкі такі устаўны фонд, можна так назваць, якім ты можаш апераваць, калі толькі заўгодна. У цябе ў Беларусі свайго не было. Не, у меня мноства чаго засталося. І кватэра засталася, я ж уже казаў, і бацькоўская хата. Як гэта, не саміх бацькоў, а прабацькоў. Ось. На беразе Нёманым. Могілкі, само сабою. Я не ведаю, як у вас там прынята, дзе ты адкуль паходзіш з Беларусі, але вось у горадні і ў Берасці прынята 2 разы на год прыязджаць да сваіх сваякоў, якіх-то, мабыць, і ў вочы свае не бачыў ніколі, але вось прыехаць для маей, напрыклад, прапрабабкі, якая нарадзілася яшчэ ў 19 стагоддзі і перажыла жыццё нейкае. Мне заўсёды вось гэта здзіўляла, што на помніку яе напісана Евдокія. Вось. Але насамрэч ейнае імя было не Евдокія. Яе звалі Адоля. Вось. Уяві сабе, наколькі расейская вось гэта уплыў, што нават на могілках маёй прапрабабцы не далі напісаць ейнае імя. А прымусілі пісаць нейкае там царкоўнае, я так разумею, гэта ж было, правда ж? Гэта ж пра царкоўнаму. А тое самае, слухай, маёй дачкі. Не далі яе хрысціць ейным гэтым імён. І скасавалі, проста ўзялі царкоўнае нейкае расейскае. Так, там у нас кольцо, трэба будзе вяртацца па гэтай дарозе. Нічога, трохі пакруцімся зараз. Так, вось так, праедзем. За гэты манер прабачце, але інакш гэтая поскаць яна не адзначыць. Чувак, ты куды паехаў? Но все равно не адзначана. Добра, паехалі задам. Давай уже. О, нарэшце. Сюди. Адзначылася ці не? Такое ідзе пачварства. Ну, увогуле не зразумела гэтая вось. Асабліва мне цяжка ўцяміць, што у мяне гэтыя, калі што, думкі, яны з'явіліся занадта рана. Бо я штогод, што забівайце з Богам норм. Типа таго. Вось, што у мяне ж, ну, як я ўжо казаў, мои прабацькі, яны жылі на вёсцы ўсё сваё жыццё. Што пры савецкай уладзе, што пры расійскай імперыі. Вось. І вёска-то была заходняя, там нават язычніцкія гэтыя справы ўсе засталіся. То бок яны проста, калі вы ведаеш, чырвоны кут такі ёсць традыцыйны ў Беларусі, быў, пака... Гэта працей быў чырвоны кут, дзе віселі паганскія баі. А вось у нашых мясцінах замест паганскіх багоў сталі вешаць проста хрысціянскіх багоў, але чырвоны кут застаўся. Усе гэтыя рытуалы, яны выглядалі так недарэчна, што там зерніка трэба пасыпаць, прашаптаць там нешта сюды, туды, у куты. Вось з мышамі пайсці пагаварыць, з вуголлем у печцы, у коміне і гэтак далей. Ну, у гэтым я рос. Вось, і таму, ну, нават з дзяцінства ўжо былі пытанні да вось гэтых людзей, якія, калі ім расказваюць, што вось, ну, вось так гэта насамрэч выглядае, што вось я маю такі досвед не проста з кніжак, так, а вось у маім рэальным жыцці вось так адбывалася. І вось так рабілася. Але людзі насычаныя тым, што халера там была, дзе той беларус, што расеец,
што яны браты і ўсё астатняе і немагчыма, карацей, што гэтыя вашыя паганскія абрады не могуць існаваць у 21 стагоддзі. Ну, карацей, і толькі з-за таго, што тыпу вось ёсць Расія, ёсць праваслаўе, а Беларусь гэта праваслаўная краіна, чамусьці, знянацку. Вось, і тое, што я кажу, гэта лухта, гэта няправда. А вось тое, што кажуць па телеку, трабаш, насамрэч не так, але ну, выглядала яно неяк так. Так, мне не падабаецца гэтае кольцо, бо ў ім трэба ехаць задам зноўку. Сюды, давай, уключай заднюю. По телеку хлусіць, ну, по телеку хлусіць не будуць. Мне яшчэ быў досвед, калі чалавек мне даказваў, што там было, чакай. Ой. Зараз сфармулюю толькі. Давай. Ты яшчэ на дарогу гэтую звяртаю увагу. Ну ты, паскуда, ты паглядзі, ён не адзначвае, ён заставіў шэры, нягледзячы на то, што я праехаў. Давай. Собака. Карацей, у чым была праблема? У тым, што я чалавеку казаў, што маёй бабцы, роднай бабкі, ці лепей казаць, давай так, бабусі, ўсё ж такі з павагай, не давалі пашпарт да 30 там з халерай годзікаў. І ў той момант, насамрэч, я яшчэ не ведаў, што гэта не толькі маёй бабулі не давалі, але ўвогуле сялянам. Вось, то бок у яе ўжо было 3 дзетак, ужо здаровых, якія ў школу пайшлі. Дарэчы, у расійскамоўную школу, пры гэтым уся вёска беларускамоўная, канешне ж. Вось, а пашпарта не мела. І яна нават не мела магчымасці з'ездзіць вось у Масты. Так, у райцэнтр, бо там, як ведаеш, спадзяюся, што ведаеш, што ў савецкай уладзе пашпарт быў патрэбен дзеля таго, каб перамяшчацца. То бок тебе мог міліцыянт падайсці, спрасіць пра пашпарт, пра прапіску. Вось так гэта ж называецца. І калі ў цябе не было, то на сотні нейкія там, ці проста да выяснення прычын цябе саджалі. Вось такі прикол. Чалавек не верыў. Прабачце, гэта я запиздзеўся, я пропусціў шэры кавалак. Давай, хутчэй. Вось, не верыў, бо у чалавека была быў іншы досвед, бо ейная бабуля прыехала з Расіі пасля Другой световой вайны. У Беларусь пасялілася ў горадзе, і ў яе быў пашпарт. Вось, таму я хлусіў, а яна не. Вось такі досвед. Вось такое змагарства за беларускасць. Свайго кшталту. Сумна. Ну, гэта жыццё. Гэта рэчаіснасць. Гэта вось памятаеш, мы калісьці з табою і Янам я спрачаўся, ці варта размаўляць з усімі і так далее, і так далее. Памятаеш гэта, што вось ёсць тыя, хто выехаў у Расію падчас вайны зараз, спансаруюць усю гэту Да бляха, што такое са мною сёння? Які кепскае хамаванне. Так, хлопцы, прабачце, дурня, я тут павароты пропускаю. Усё, едьце. Трэба размаўляць, таму што гэта чалавек, які мне даказваў іншае, ён калі сустрэў навуковую незаметка, гэта была нейкая стацця, ці, мабыць, відэа навуковае, дзе аб гэтым казалася, вось, асабіста мне я не паверыў, гэта чалавек, але вось навукоўцам ён паверыў і змяніў сваё меркаванне на гэты конт.
разумееш, то бок. Я за тое, каб размаўляць з людзьмі, не гледзячы на іх погляды на бягучы момант. Тых, хто вінаваты, правесці праз суд, тых, хто не вінаваты, размаўляць, паказваць і даказваць. Пры дапамозе таго ж телека, навукоўцаў, журналістаў нармальных, а не тых, якія сёння займаюць тэлебачанне. Ну, карацей, і так далей. Рано ці позна мы іх усіх не тое, каб пераканаем, але проста адкрыем ім вочы на тое, што насамрэч адбывалася. Бо я памятаю, як у 97-м ці 98-м годзе, вось калі закрылі пагоню ў горадні газету, я спрачаўся са сваім лепшым сябрам ужо, а на той момант гэта проста аднакласнік мой. Ось я яму кажу, што ўсё выглядае нібы так, што беларускасць проста наўмысна знішчаюць і некуды там пад плінтус, пад падлогу засоўваюць, прасоўваюць. Ведаеш, калі ў гэтага чалавека змянілася меркаванне на гэты конт? Толькі пасля 20-го года. Бо ён не мог ніяк паверыць у тое, што такое можа адбыцца. Ягоныя бацькі, яны вялікую частку жыцця пражылі ў Вау-Уссурыйску. Так, бывае. Яны ў Вау-Уссурыйску былі. Ён нарадзіўся тут у Беларусі, але ўсё жыццё пражыў ва Уссурыйску да 4 класа. У 4 клас яны вярнуліся сюды, павярнуліся на Беларусь, бо саюз распаўся. Вось, яны павярнуліся сюды, сталі жыць і выхоўваць вось тое навучанне, што ён атрымаў. Яно толькі перакулілася пасля 20-го году. А ўжо пасля 22-го году на ягоны дзень народзінаў, калі што Расія напала на Украіну. Вось, мы з ім размаўлялі, і ён быў проста расціснуты настолькі, што хіба што гнілы яблык выглядаў лепш за яго. Шмат каго гэта проста не хвалюе і не будзе хваляваць. Насамрэч, беларускае, пэўно, гікаўскае. Я б так нават не параўноўваў. Ведаеш, я ж пачаў гэты канал, я памятаю, як да мяне Ян зайшоў, мы з ім размаўлялі. Я адносіўся да беларускага як проста да беларускага. Ёсць расейская, ёсць польская, ёсць украінская, ёсць беларуская. Тыпу, не трэба ні сябе неяк выпячваць, ні іншых неяк замінаць, але проста вось у маім апісанні напісана, што трэба змяншаць расейскую прастору. Гэта адзінае, што, напэўна, вылучае маё стаўленне да расейскай мовы і да беларускасці. І такім больш у агрэсіўным, мабыць, святле. Але гэта адзінае. Зноўку, размаўляць трэба, размаўляць, бо проста фраза нейкая адной нічога не зробіцца само па сабе. Я тады таксама так выглядаў. Магчыма. Так, яшчэ адна развязка. Давайте паглядзім мы на яе зверху. Зараз праверым тое, што мы зрабілі ўжо. Ці ўсё жоўценькае. Так, тут жоўценькае. Тут... Так, мы ж адсюль паехалі. Трэба сюды будзе вяртацца. Так, карацей, вось ад гэтай дарогі. Мы сюды паехалі, добра. О, нешта я гэта прапусціў зусім. Так, нічога страшнага, вернемся. Так, гэта мы зрабілі, добра, усё, няма нічога. Нічога. Зараз гэтую развязку будзем. Тут у нас усё добра, тут усё закрыта. Вось гэтую развязку робім. Так, адразу направа, потым задам назад, на кольцы гэтыя, на рамашку, на рамонак гэты. О, я нават ведаю, як лепш. Ось так, зараз зраблю. Сюдою проедем, там задом и на петлю.
У мяне, ведаеш, якая памылка была тады, яшчэ ў 90-е, у тым, што я лічыў, што русіфікацыя беларусаў, яна пачалася надта моцна з маіх бацькоў. Ну, таму што, глядзі, бабуля што размаўляла, канешне ж, па-беларуску, і всю гаспадарку вяла, канешне ж, па-беларуску. Бацькі ўжо былі навучаны ў школцы па-расейску. Вось, і з іх пачалася вось гэта расейшчына. Ну, тыпу, савецкі чалавек і гэтак далей. Мне падавалася, што вось там пачалося гэта, а насамрэч не. І ведаеш, калі ў мне гэтае меркаванне змянілася? Недзе ў 19-18 годзе. Мы былі ў вёсцы і размаўлялі з нешматлікіх бабуляў, якія яшчэ жылі. Ёй там ужо за 80 гадоў. Мая дачка з ёй размаўляла і на асяроддзе дужа моцна ўплывае. Канешне, дужа моцна, канешне. Ты ж фактычна фармуешся не проста з генетычнага матэрыялу. Генетыка, яна вырашае там на мой погляд, там у 10% толькі. То бок ты нешта вырашаеш, прымаеш гэтае рашэнне, базуючыся выключна на генетыцы сваёй. Ну, тыпу на нейрасістэме, так, на гэтых рэакцыях хуткіх ці медленных. Вось, але аб чым я казаў? Аб тым, што дачка моя размаўляла з бабуляю, то бок яна народжаная была яшчэ да Другой светавой вайны, калі што. І на беларускай мове, канешне ж, тая размаўляла з ёй на беларускай мове, і тая пытаецца ў яе, а тыпу, а вы любіце беларускую мову? А тая кажа, не, расейская мова лепшая. Вось, і толькі тады я ўцяміў, што, блядь, ну, халера. Русіфікацыя та беларусаў, яна пачалася яшчэ да нараджэння маіх бацькоў, не тое, што да майго нараджэння. Потым я яшчэ сустрэў гэтае самае у Краткевіча, у ягоных раманах, дзе ён пісаў некаторыя там статці, у яго ж былі гэтыя артыкулы ў газетах. Так, тут мы поднимемся на кольцо и задом з'едем вниз. То бок у нас, у беларусаў, гэтая праблема, яна не такая слабая, па-першае, і надта моцна ўеўшаяся у не тое, каб у асяроддзе, але яшчэ ў грамадства. Так, я таксама такое чуў, навучылі капец, як зневажаць сваё, страшна проста. Типу, калі сваё, значыць такое сабе, а вось замежнае это того. Вось тут ты памыляешься, на мой погляд. І ведаеш, чаму на гэта адказваў Караткевіч? На гэта адказваў Караткевіч. Я тебе не ўзгадаю, дзе гэта, бо у мяне, калі што, просто 17 томоў стаіць ягоных твораў, я ўжо згубіў, дзе гэта было. Вось. І ён пісаў аб чым? Я аб гэтым, калі што, казаў у аршанскім відэа. Што калі ты абіраў, гэта зноўку пра міжваенны перыяд паміж Першым светавою, вось калі бальшавікі дайшлі да ўлады. Вось, калі ты абіраў шлях нацыянальнага развіцця, так, беларускасці, то ты адразу трапляў на карандаш, на аловак да гэтых спецслужбоўцаў. І стаяў першым на вынішчэнні. І гэта не фігура речі, как кажуць яны. Гэта сапраўды факт. Яны за 5 гадоў беларусізацыі, так звана, яны проста выявілі ўсіх. Яны выявілі ўсіх, хто быў на ўсходзе Беларусі. І вось зараз сённяшняя беларускасць, якая захавалася, яе атрымалася захаваць. Як і сёння. Ну, толькі што не забіваюць адразу, а саджаюць за краты. І вось сённяшні вынік, які мы маем па беларускасці, ён у асноўным забавязаны тым людзям, якія засталіся ў заходняй частцы, дзе палякі таксама паланізавалі частку насельніцтва, але гэта не было так гвалтоўна, так жудасна. Вось, таму у Караткевіча быў адзіны вынік, што маці свайму сыну казала, што цябе заб'юць, калі ты пойдзеш на факультэт беларускай мовы і літаратуры.
то у заходняй частцы Беларусі такого не было. Можна было вывучаць. Так, развязку мы гэтую зрабілі. Давайте глянем. Уверх нам не трэба. Униз. У Клайпеду. А я лічу, што трэба просто перанесціся ў Клайпеду, не трэба туды ехаць. Але ж і я маю рацыю, той жа Нарышкін, калі ладзіў стендап у Менску, да яго прыходзілі, казалі, а сёння нашы ці нармальна выступаюць, і гэта толькі стендап. Што ўжо крыніш казаць. Чакай, стендап у Менску, да яго прыходзілі. Нешта не зразумеў. Нашы ці нармальныя? Нармальныя гэта, я так разумею, расійскамоўныя, правда ж? Маецца на ўвазе. А нашы гэта беларусаў, тыпу яны так назвалі. Я правильно зразумеў? Не думаю, што яны размяркоўвалі ўмову, так? А, вось аб чым ты. Дык гэта проста следства, так. Тыпу, калі беларусы, значыць такое. Я зразумеў, так. Ну, гэта следства таго, што адбывалася вось у тыя 20-е, 30-е гады. Таму што калі ты хочаш жыць, табе было патрэбна прахоўваць сваю беларускасць. І вось як тая баба, якая ў мяне капец гісторыя ёсць. Давай, распавядай. Я табе закончу зараз гэтым. І вось тая самая бабуля, якая засталася ў вёсцы, яшчэ жывая так, якая казала, што нягледзячы на тое, што я размаўляю беларускай, але ўсё ж такі расійская лепш, гэта проста элемент прыстасавання для гэтай сітуацыі. Таму і паказваюць так бы зневагу да свайго, каб захаваць сваё жыццё, каб захаваць свой статус, прыбытак і ўсё астатняе. Так, куды тут далей лепей ехаць? О, добра, еду до самага канца, потым лепей налево, потым там. Добра. Таму для мяне, вось чаму я кажу, што проста рабіць контент на беларускай мове гэта таксама натуральна, як і ўсё астатняе. Каб людзей пазбавіць гэтага жаху, што, тут бяспечна, тут не трэба нічога хвалявацца, баяцца і гэтак далей. Усё нармальна, беларускасць гэта проста нармальна. Я ў архівах знайшоў доказы, што майго сваяка расстралялі ў 37, пры гэтым усё роўна па ягонай лініі былі людзі. Мой дзед, які савецкую ўладу дужа любіў, цікава. Гэта ж таксама. Калі ты хочаш жыць, ты павінен прыстасавацца. Тое самае ж робяць зараз беларусы, вось, яны проста прыстасаваліся. Той мой сябар, які застаўся ў Беларусі, ён проста прыстасоўваецца. Ён не цікавіцца жудасцямі, якія дзеюцца. Не цікавіцца зараз і не чытае нічога, каб сябе захаваць у нармальным стане псіхічным. Бо інакш, калі б ён цікавіўся і убачыў увесь той гвалт, які дзеецца наўкола у Беларусі, ці хаця б нават з гэтым эмігрантамі, якія пачкамі лунаюць там па памежжы і гінуць. Ужо адно і гэтае, ставіць, што ты пожывеш у такой краіне, якая ўсё гэта вось робіць. Уже трошки крыша, гэты дах з'язджае. Так, зараз у левы бок. Я падобныя гісторыі чуў, ведаеш, калі унук з дзедам, дзед яшчэ быў даволі малады, то бок, скажем так, ранні дзіцёнак. Ён з дзедам сваім там аб нечым размаўляў, тады-сюды, прыязджаў да яго на лецішча, вот. І проста калісьці селі за бутэлькаю паразмаўляць за жыццё-быццё. А кажа дзед,
супер, просто душка. Ну, дзед, усім дзедам дзед. Кожному такому раю би мець. І просто ось за бутэлькі яны паразмаўлялі. І зненацку, ведаеш, калі там алкаголь даходзіць да нутра гэтага мозгу, выяўляюцца нейкія асаблівасці. І тут дзед пачынае пыхцець нешта пра злачынцаў супраць савецкай улады. Туды-сюды ён яго пацягнуў за язык. Маецца на ўвазе унук пацягнуў дзеда за язык. Выявілася, што дзед быў карнікам. Ён расстрэльваў. Вось такія вось нават трапляюцца людзі. У маёй бабулі таксама было, па бацьку рэпрэсавалі, забралі з хаты ноччу і больш яго ніколі не бачыў. Ну так, ты казала, я памятаю. Там зусім дробязь была. Так. Жорсць гэта не тое слово. Вось уяві сабе, ты жывеш ўсё жыццё, а потым выяўляецца такое гаўно. І пры гэтым бацька-то нармальна адносіў... Бацька, прабачце. Гэты дзед нармальна адносіўся да бягучай улады. То бок ён абсалютна цвяроза ўсё ўспрымаў. І вось толькі калі на бутэльку сеў, вось такое выявілася, што ў яго такая біяграфія, так бы мовіць. Добра, не зачапіўся. Так, там у нас нешта ёсць. Яшчэ далей. Тут Марына. NS Oil. Так, зараз паедзем вось на гэтае скрыжаванне з левага боку. Так, трошки вперед і назад. А бабуля любила Сталіна. А ці выбар быў у гэтай бабулі, скажы мне? Я ж кажу, гэта ўсё проста прыстасаванне. Калі хочаш жыць, табе трэба казаць, што расійская мова лепшая за беларускай, нават калі ты размаўляеш выключна беларускаю. А Сталін лепшы, проста ва ўсіх, бо інакш табе таксама прыцягнуць да адказнасці. Але выглядае, слухайце, гэта нават фраза прыцягнуць да адказнасці нейкім вычварэнствам выглядае. Там жа не павінна быць ніякай адказнасці за твоё меркаванне, праўда ж? Так, добра. Ой-ой-ой. Ну что, трошечку зачапілі. Так. Ці ў горадзе ўсё мы зрабілі. Тут Марына ёсць, NSO ёсць. Сюды трэба зараз з кальца налева. До речі, треба було б заправитися на заправки.
Так, адсюль трэба будзе на заправку заехаць, заправіцца і далей рушыць, куды там можна будзе адчыняць гэтую мапу. Так, добра, развязка тут маецца невялічкая. Там я памятаю, нешта не было, мы тут былі кошты. Так, толькі тут засталося у нас паўкальцо. Так, гэта лёгка будзе зрабіць. І калі мы праедземся па кальцу, трэба будзе сюды ўніз, а потым задам вось сюды праехацца і ўжо шукаць іншы шлях. Так, паліўная станцыя, што, адна і толькі? Алера, надо было заправляцца. Ладно, поехали. Так, кольцо на другим кольцу направо. Так, бачу, зноў у нас 4 гледачы. Я вам толькі прыгадаю, што мы ўжо выканалі нашу індустрію стандарт. Калі што цікава, можете адмотаць назад, амаль да пачатку, бо там былі две хуткія замовы. Зараз мы ўжо адкрываем мапу. Мы пачалі з Літвы. Бо тут мы апынуліся і Літву закрываем. Зараз мы толькі на заправку заскочым. Заправім палівам. Поедем далее открывать эту мапу. Где тут? Спасибо. Заправляемся. 1,59. Колькі зараз каштуе паліва ў Беларусі, цікава? Кольцо прямо у нас будем. Треба будет просто ехать, там будет дорожная развязка. Я добро памятаю. Эх. Так, у правый бок. Так, у правый бок на кольцо. Так, зараз проехать по крузе. Тут аж два места, где не треба было. О, я спочатку не зауважил. Тише, захутка. Так, один кавалок есть, другі. І другий мається, добре. Так, зараз виїжджаємо з кольця і далі вже
А задком уперед поедем. Так, хамуем. И нам сюда. Так, колькі там яшчэ? Яшчэ трэба. І апошні кавалак, добра. Трэба вызначыцца, куды далей. Так, тут мы былі, правда ж? Так, лічы, што мы ўвесь захад зрабілі. Вось, на наступную развязку трэба, і потым на поўдзень. А на поўдзень ці трэба? На поўдзень не трэба, можна проста да гэтай развязкі даехаць. І неяк тут усё пааткрываць. А, бля, зноўку вось гэты кавалачак маленечкі. Паехалі. Трэба да кальца абавязкова даехаць, праехацца па ім. Ну давай, 130, машинка, давай, давай, давай. 129. Ебой, 130. Толькі дав так може. Не, уже 140 буде, глядите, 138. 100, а, не, все. Здуся. А ты пусты ездишь? Так, а як інакш? Мапу ж открываем, мы ж не возим пакуль што нічога. Мапу открывать толькі так і можна. Бо даволі часта ж, бачыш, ездзіш задам, а з прычэпам гэта немагчыма амаль што. Таму магчыма, вось, напрыклад, 137, 138 быў максімальна, правда ж? Так, так, мы ўжо на развязцы, трэба прыдумляць, як па ёй рухацца. Ага, так, тут мы праедзем. Тут мы праедзем прама. А вось гэты кавалачак мы задам. Далей зноўку сюды вернемся. Сюды вернемся. І вось сюды будзе трэба. І тут недзе трэба разворот знайсці, каб даехаць да гэтых. Бля, а гэта немагчыма. Тут раздзяляльнік ёсць. У такім выпадку прыйдзецца, калі мы поедзем сюды. Трэба будзе сюды, на кольцо. Так, тут ёсць што-небудзь, тут ёсць таксама. Трэба будзе задам вось з гэтага кольца вось сюды, да гэтай палёвай станцыі, і потым павярнуцца вось на гэтае месца. Вось так, прама зад і туды. Добра, паехалі.
А што я вяржую? Якое назад? Не, не так мы зробім. Вось так. Глядзіце, так будзе прасцей. Зараз вось так сюды. Даем нырца. Трапляем на кольцо. С кольца задом до паліўнай станцыі. Адзіна толькі трэба праехаць все ж таки па ўсім кольцы. А я вось так зроблю. А, зламалі алгарытмы ваши. Зламалі. Ну а тут уже ніяк, тут толькі задкам уперад. Давай, давай, давай. І аж до паліўнай станцыі. Ой. Ой-ой-ой, люстерка замял. Уже такая трагедия, бляха. Давай, давай еще. Ось, а зараз, як кажуть, цілий час просто. І ми зробимо ось гэту дорогу, яка з лівого боку від нас. До речі, ми, калі што, вже катаємося 114 хвилинаў. То бок яшчэ давайте 5 хвилинаў і будем на гэтым завершваць. 2 гадзіны, больш не трэба, мне падаецца. Так, ось тут павінен быць скрут налево. Так і ёсць, так і ёсць. На Вільню ды Коўна дарога гэтая вядзе. Знову по задкам уперед. Тут, дякую Богу, не так уже і далеко буде, мені подається. Магчыма, нават толькі... Не, яшчэ далей трэба ехаць. Там посередине яшчэ маецца адзін кавалачак. І готово. Не засталося ж ніякага хвостика маленечка. Не засталося. Так, зараз до паліўнай станцыі уперад. І хацелася б все ж таки потрапіць на левы бок. Вось у той бок рухацца, бо там 2 маленечкія шэрыя зоны засталіся.
Готово, так. Все, зараз уперед треба знайти тільки місце для розвороту. Тут пораньше. Я не перекинуся на лівий бок, просто пораньше. Ці мається тут нечто. О, добре. Розворот мається. Супер. Это означает, что мы просто трапляем туди. І ось гэты шэры зоны, там дзве павінны быць, калі я добра ой, не сюды, вось сюды. Развязка і вось гэты. Одна развязка. Гэта ўвогуле што, шаўляй. Так, сюды, сюды азадкам. Кольцо, ну бля, як заўсёды кольцо, а як інакш-то. Так. Як зрабіць? Як гэта зрабіць? Як зрабіць? Я ведаю, як гэта зрабіць. Усё. Трэба ехаць вось сюды, павярнуцца, праехаць праз гэтую, павярнуцца сюды, праехаць праз гэтыя дзве і вось так вот завершыць гэты шлях. Цікаво, як хутенько адмалювалася паліўная станція. Заўважылі? Її не було, потім хоба світло включилося. Автобус, дай дорогу! Я слухаю, не можу глядзець, працюю. Потом переглядзіш. Калі будзе занадта цікаво, то потім переглядзіш. А калі так, то я не супраць. Я толькі за. То піха, то платежі, то понос, то рознос. Зрозуміло. Я вось менавіта з-за гэтага адмовіўся ад таго, каб быць распрацоўшчыкам і пайшоў у менеджмент. Бо ў менеджменце я кірую сваім часам сам. Магу размяркоўваць яго, як бачыш, застаецца на стрымы, на працу, на ўсё на свеце. Ось, але калі так, то насамрэч ці ў распрацоўцы, блях, у цябе дэдлайны гэтыя заўсёды маюцца, абавязкі. Такога кшталту, што яны вось менавіта ў гэты час павінны быць роблены. Ну, у менеджменце гэтага значна менш. Абавязкі, безумоўна, маюцца, і ўсё, я ўжо маўчу пра тое, што калі праект пачынаецца там верхал сапраўдны, але ўсё ж такі ты можаш усё арганізаваць, як кажуць, усё ў тваіх руках. Так, дарэчы, ведаеш, што такое лусцік? Лусцік. Не, я не ведаю, што такое лусцік, я ведаю, што такое луста. Бо у мяне бабуля так называла лусту хлеба, напрыклад. Кавалак такі плоскі. Пляскаты, а не плоскі. Пляскаты кавалак. Чаго-небудзь. Можа, лусцік гэта, не ведаю, чыпсіна? Ведаеш, такі не тое, каб тоненькі кавалачак, але просто зусім празрысты такі. Так, мне пасля хоррора двойчык напісалі, што лусцік гэта бутерброд. Ну, я так разумею, можа і так, але як гэта... Бутерброд, па-першае, мае паходжанне нямецкае. Я ўпэўнены, што бутерброд ёсць бутерброд. Па-другое, ну, можа быць, больш падобнае, слухай, на нейку поўдзень Беларусі. Ведаеш, памаўленне лусцік. Можа, недзе так і ёсць, але гэта такое
Адметная рыса нейкай мясціны, лусцік. Так, так. Даст бутерброд, так і ёсць. Хлеб з маслом, по-нашаму. Ну што, я лічу, скончылі на сёння. Мы зрабілі даволі шмат. У нас была гадзіна, калі памятаеце. Мы за гэтую гадзіну зрабілі толькі 0,3%, 0,32% ад агульнай колькасці, і пры гэтым Літву мы адкрылі на 12%. Вось, заўважце, што колькі высілкаў патрабуе гэтае гаўно, вось гэтае дасягненне Pathfinder, каб усё было на 100%. Бачце, лічы 20 па Літве адсоткаў і агулам на прагрэсе, та бляха, зачыніся ты. Вось, агулам на прагрэсе гэта 0,3% мапы светавой. Вось, да халеры гэта патрабуе часу. Я таксама менеджер праекта, але выгараў і пайшоў у саппорт. Поспехаў, няхай праект удасца. Ну, гэта праз тыдзень будзе вядома. Там напісаў чалавек, што праз тыдзень, я спадзяюся, што запаліцца. Добры праект, ён мяне цікавіць. Я вельмі... Аўстрыю не, так і не знайшоў. Адклаў на потым. Вось. Праект добры, ён пра ўзнаўляльныя крыніцы энергіі, гэтыя сонечныя панелі, якія вытвараюць і электрычнасць, і гарачую ваду ўсё разам. Ну, карацей, мне гэтая тэхналогія вельмі цікавая. Дарэчы, у мяне ж старшы сын паступіў на тэхніка ўзнаўляльных крыніц энергіі, таму гэты праект увогуле такі лёсавы, можна так. Я спадзяюся, што ўсё ж такі мы пераможам там і возьмем яго, бо, ну, бачыш, як гэтыя зоры сыходзяцца, ось, і вельмі хочацца ўсё ж такі, каб ён адбыўся. Бо там працы будзе шмат, вось, і кампанія цікавая, вось, ёсць шанец, што яна стане светавым лідарам, і мы ў гэтым дапаможам. Калі што, я аб гэтым паведамлю, будзеце ведаць, на каго мы працавалі і што мы разам зрабілі. Вось. О, як заўсёды, пад канец стрыму. 9 гледачоў. Дзякую вам, сябры, што далучыліся, але на бягучы момант мы ўжо скончваем. Вось. Дзякуй, Вожык, за сённяшнюю кампанію. Дзякуй, Аня, што была са мной, размаўлялі. Вось. Я вельмі вам удзячны за гэта. Усім астатнім падпісвайцеся, стаўце падабайкі, як заўсёды, падтрымлівайце вольных беларусаў і Украіну. Разам мы, канешне ж, пераможам. А на сённяшні дзень гэта ўсё ўвечары, прабачце, не ўвечары, а ўжо праз гадзіну якую з'явіцца The Long Dark, а заўтра з раніцы я зраблю ўсё магчымае, каб выйшаў Вуконг. Першая серыя, спадзяюся, вам спадабаецца. Да пабачэння!